Добрый дзень, паважаныя радыёслухачы. У эфіры радыёпраграма «Навагрудскія навіны» і бліжэйшыя 20 хвілін з вамі буду я, Вікторыя Крывапуст. Распачынаем чацвер з актуальнай інфармацыі і навін. У Міністэрстве замежных спраў Беларусі пад старшынствам міністра замежных спраў Максіма Ржанкова прайшло пасяджэнне беларускай часткі беларуска-індыйскай міжурадавай камісіі па супрацоўніцтве ў галіне эканомікі, гандлю, прамысловасці, навукі, тэхналогій і культуры. Пра гэта паведамляе Белта са спасылкай на беларускае замежна-палітычнае ведамства. Прадстаўнікі органаў дзяржаўнага кіравання, прадпрыемстваў і арганізацый разгледзелі пытанні выканання установак кіраўніка дзяржавы па значнай актывізацыі супрацоўніцтва з Індыяй у гандлёва-эканамічнай, прамысловай, транспартна-лагістычнай, фінансавай, гуманітарнай і іншых галінах. Удзельнікі адзначылі станоўчую дынаміку гандлёвага супрацоўніцтва паміж Беларусю і Індыяй у 2025-2026 годах, якой садзейнічае высокі ўзровень двухбаковага палітычнага дыялога. У якасці найбольш перспектыўных напрамкаў далейшага развіцця ўзаемадзеяння абазначылі ахову здароўя, фармацэўтыку, турызм, адукацыйныя і культурныя сувязі. Асаблівая ўвага была ўдзелена падрыхтоўцы маючых адбыцца двухбаковых мерапрыемстваў на вышэйшым і высокіх узроўнях, у тым ліку чарговае пасяджэнне міжурадавай камісіі, а таксама пашырэнню дагаворна-прававой базы супрацоўніцтва. Па выніках пасяджэння перад беларускімі міністэрствамі і суб'ектамі гаспадарання пастаўлены канкрэтныя задачы па дыверсіфікацыі таварных патокаў паміж дзвюма краінамі, развіццю міжбанкаўскіх, інвестыцыйных, тэхналагічных і міжрэгіянальных сувязей. Беларуская зборная юнакоў і юніёраў стала чэмпіёнам свету па пажарна-выратавальным спорце. Аб гэтым паведамілі ў прэс-службе Міністэрства па надзвычайным сітуацыям. У Жукоўскім завяршыўся 15-ы чэмпіянат свету сярод юнакоў і юніёраў і 11-ы чэмпіянат свету сярод дзяўчат і юніёрак па пажарна-выратавальным спорце. У фінальны дзень спаборніцтваў спартсмены спаборнічалі ў дысцыпліне баявое разгортванне. Па выніках гэтага этапа зборная юнакоў і юніёраў атрымала перамогу з вынікам 17,88 секунды і ўстанавіла новы сусветны рэкорд. Зборная дзяўчат і юніёрак заваявала другое месца з вынікам 21,20 секунды. Па выніках чэмпіянатаў зборная юнакоў і юніёраў заваявала золата ў агульнакамандным заліку. А вось каманда дзяўчат і юніёрак паднялася на другую прыступку пастамента. Законапраект аб змяненні законаў па пытаннях лічбавага беларускага рубля рыхтуецца да другога чытання. Размова аб гэтым ішла на тэматычнай нарадзе ў палаце прадстаўнікоў, перадае Белта. Праект закона аб лічбавым беларускім рублі быў унесены ўрадам у палату прадстаўнікоў на 3-й сесіі. Карэкціроўцы падлягаюць 5 кодэксаў і 8 законаў Беларусі. Праект закона мае адну важную мэту – распаўсюдзіць усе тыя магчымасці, што ўжо існуюць для звычайных грошай, звычайнага рахунку ў беларускіх рублях і на лічбавы рахунак. У прыватнасці законапраект пашырае правы Нацбанка па стварэнню прававой базы для лічбавага рубля, вызначае парадак работы лічбавага рахунку, устанаўлівае правілы арышту і яго зняцця, спагнання сродкаў або прымянення аперацый па такім рахунку, а таксама рэгулюе асаблівасці плацяжоў з лічбавых рахункаў. Цяпер дакумент дапрацоўваецца да другога чытання і ў яго тэкст ужо ўключаны ўсе заўвагі і прапановы зацікаўленых бакоў. Штогод напярэдадні новага навучальнага года праводзіцца кампанія па аказанні сем'ям дапамогі ў падрыхтоўцы дзяцей да школы. З ліпеня па жнівень па ўсёй краіне праходзіць рэспубліканская акцыя «Збяром дзяцей у школу». Яна працягвае крочыць і па Навагрудчыне. На тым тыдні святочны настрой падарылі дзецям, якія асабліва маюць патрэбу ў клопаце. Завітала ў сем'і старшыня Навагрудскага раённага савета дэпутатаў, раённага аддзялення беларускай партыі «Белая Русь» і раённай арганізацыі грамадскага аб'яднання «Беларускі саюз жанчын» Святлана Каралько. Сабраць дзіця да 1 верасня – задача з зорачкай. Трэба улічыць усё, ад правільнага абутку да сотняў дробязяў у пенале. Каб дапамога была максімальна карыснай, рэспубліканская акцыя «Збяром дзяцей у школу» памяняла фармат.
Замест стандартных готовых набораў рабятам уручаюць сертыфікаты ў магазины адзення і канцелярскіх тавараў. Завіталі ў гости и до семьи Казарес. Получается, Ярослав уже в 5 класс пошел. Очень приятно, что такое внимание, что не обделяют детей наших вниманием. Подарили подарочные сертификаты, на которые мы планируем, конечно же, приобрести школьные недостающие еще предметы, дополнительные тетрадки, альбомы, краски. Ну, все необходимое будет куплено. Спасибо за внимание. Падарункі для хлопчыкаў і дзяўчынак сталі радаснай нечаканасцю. Ім уручылі падарункавыя сертыфікаты ў крамы «Дружба» і «Спарттавары» ад адкрытага акцыянернага таварыства «Дзіцячы мир». От партии «Белая Русь» хотим вручить тебе сертификаты. Вы еще что-нибудь с мамой докупите к школе. Вот. А сегодня еще и чайку попьете. Поэтому держи сертификат. Вот еще один. Пожалуйста. Ну, смотри, в тебе же вкусненько было. На здоровье. Вот. Так что сегодня чайку попьете. Акрамя сертыфікатаў, арганізатары падрыхтавалі для дзяцей яшчэ адзін падарунак. Святочныя тарты, створаныя спецыяльна для гэтага мерапрыемства. Салодкі сюрпрыз імгненна ператварыў афіцыйны візіт у цёплую сяброўскую сустрэчу. Сустрэчы з бацькамі і дзецьмі ў хатняй абстаноўцы дазволілі наўпрост абмеркаваць хвалюючыя пытанні і на месцы аказаць своечасовую падтрымку там, дзе яна найбольш патрэбна. Усмешка на тварах рабят – самая лепшая падзяка для дарослых, падзялілася Святлана Мікалаеўна. Важна падарыць дзецям свята і выдатную матывацыю, каб яны чакалі 1 верасня са шчырай радасцю, прадчуваннем і самым лепшым настроем на вучобу. В этом году мы выбрали категорию деток из опекунских семей и детей-инвалидов. Чужих детей не бывает. И каждый ребенок должен быть окружен лаской, заботой и теплом. И в канун нового учебного года партия и общественные объединения вручили сертификаты на покупку канцелярских товаров, а также сладкие призы. Мы желаем нашим деткам успехов в новом учебном году, крепкого здоровья и уверены, что все у них получится. Маштабны марафон добра працягваецца. Важкі ўклад у яго рэалізацыю ўносяць грамадскія арганізацыі, прафсаюзы і работадаўцы. Новогродскі філіал Гродно Аблдарбуда, дарожна-рамонтнае будаўнічае ўпраўленне нумар 189, планамерна удасканальвае тэхнічнае абсталяванне і пашырае свае магчымасці ў сферы дарожнага будаўніцтва і добраўпарадкавання. Стратегія развіцця арганізацыі абапіраецца на маштабнае абнаўленне парка спецтэхнікі. Сёлета ён папоўніўся перадавой дарожнай коўзанкай, якая ўжо працуе на дарогах. Пры гэтым цешыць вынікам грамадзян і жыхароў раёна. Андрэй Марцута, начальнік Новогродскага дарожна-рамонтнага будаўнічага ўпраўлення нумар 189, делится. Плоский Ларуша, Гнесичи находится на завершающем этапе строительства. Отремонтирована дорога Волковичи, Горевичи, Огородники. Рудка 1, Рудка 2 от города. Подъезд деревни Новосады от Кареличи, Валюка, Новоельня. Мы находимся на дороге Ладеники-Ждановичи. Она была запроектирована в целях безопасности движения пешеходов. И будет отбита пешеходная зона для того, чтобы жители безопасно могли добраться до населенного пункта. По такой же технологии была сделана и дорога Любча-Щорса, граница Минской области в целях туристических маршрутов. После этого участка мы уже будем работать на подъезд деревни Храпинева. Далее мы переедем на Загорье Сенинское. Там будет соединен асфальтобетон с автодорогой Любча-Щорса, граница Минской области. Еще агрогородок Нигневичи, где будет отремонтировано порядка 5 участков улиц. Также будет отремонтирована автодорога Нигневичи-Милушева, 3 участка дорог по 150 метров. Ужо адрамантавана больш за 20 кіламетраў дарог. Якаснае выкананне працы вядзецца з ужываннем новай высокапрадукцыйнай тэхнікі. Кіраўнік Новогродскага ДРБУ падкрэслівае, мадэрнізацыя тэхнічнай базы – гэта і пытанне комфорту работников и стратегичная необходимость. За последние годы мы серьезно обновили свой парк. Была приобретена вся новая асфальтоукладочная техника. Вот последний каток мы добрали уже в этом году. Поэтому Новогрудок и Новогрудчина должна гордиться
то, что практически единственное в Гродненской области имеет вот такое звено асфальтоукладки. З'яўленне новай тэхнікі дае магчымасць істотна нарасціць тэмпы дарожнага будаўніцтва, здаваць аб'екты з апераджэннем графіка, гарантаваць даўгавечнасць адрамантаваных участкаў, значна скараціць час і сродкі на рамонтныя работы тэхнічнага парку. За рулём сучаснай машыны, якую набылі летась, адзін з найдасведчаных машыністаў прадпрыемства Дмитрий Карась. В организации работаю с 2009 года. На этом катке, уже будет это второй сезон. В прошлом году получили. До этого была ВПшка ДУ-100, старая, часто ломалась. Требовала частого ремонта, больших финансовых затрат. Благодаря директору Андрею Владимировичу приобрели новую современную технику, на которой и меньше устаешь, и приятно работать. Для асфальта это незаменимая вещь. Прихожу на работу с хорошим настроением. А мой девиз в работе: сделай лучше, чем можешь. Збоку праца на пнеўматычным катку здаецца простай, бо тэхніка шмат у чым аўтаматызавана. Але для яе эфектыўнай і бяспечнай працы патрабуецца пастаянны кантроль і ўдзел чалавека. Вопыт у рабоце Дмітрый Віктаравіч перадае напарніку Дмітрыю Леанідавічу Кузьме, які кіруе новай цяжкай самаходнай тэхнікай – гладкавальцовым катком. В прошлом году в июле месяце устроился в ДРСУ, уже год работаю. Сразу работал на дорожном укатчике ДУ-47. Старая техника, много приходилось с ней возиться, ремонтировать. Уже год отработал, полегче стало, новую получил. Современная техника, намного лучше катать, видно лучше. Не надо крутить головой на 360, зеркала стоят. Асфальтовый катчик оснащен вибромоторами с высокой и низкой частотой вибрации. Это важно для уплотнения дорожно-асфальтного покрытия. Новы дарожны каток абсталяваны перадавымі сістэмамі кантролю параметраў ушчымлення і аптымальнага размеркавання масы. Гэта дазваляе дабівацца максімальнай шчыльнасці і роўнасці асфальтабетоннага пласца за мінімальную колькасць праходаў. Выключае пераўшчыльненне або недаўшчыльнення матэрыялу, што з'яўляецца крытычна важным фактарам для прадухілення ўтварэння калейнасці і расколін, а таксама напрамую ўплывае на тэрміны эксплуатацыі палатна, дадае начальник Новогрудского ДРБУ 189. Большое спасибо, конечно, КУБ Гродного облдорстрой. Новогрудок, я хочу сказать, что обновился достаточно серьезно. У нас 70% новой техники, это уже точно. Та, которая сейчас осталась техника, она находится в хорошем техническом состоянии, проходит и технические осмотры, она безопасна и еще может использоваться и принести ту же самую прибыль и какие-то денежные средства организации, которые мы можем вложить снова в обновление. За апошнія 3 гады арганізацыі было адрамантавана 70 кіламетраў дарог. Да канца бягучага года плануецца яшчэ каля 10 кіламетраў. ДРБУ 189 ідзе з апераджэннем па выкананні плана і гатова рухацца далей. Акрамя аднаўлення тэхнікі, не так даўно быў мадэрнізаваны і асфальтабетонны завод у вёсцы Модчы, што дазволіла павялічыць прадуктыўнасць з 200 да больш за 350 тонн сумесі ў змену. Кіпіць праца не толькі за горадам, але і на вуліцах Новогрудка. Спіс адрамантаваных участкаў дарог немаленькі. Да канца сезона ДРБУ нумар 189 плануе абнавіць дарожнае пакрыццё ў некалькіх населеных пунктах і яшчэ на некалькіх важных транспартных артэрыях раёна. Новая тэхніка прастойваць сапраўды не будзе, бо працаваць яна можа не толькі па асфальтабетонным пакрыцці, але і на жвіровых дарогах. Рубрика «Оперативная обстановка». В ходе проведенных проверок по поступившим в Новогрудский РОВД заявлениям и сообщениям о преступлениях сотрудниками Новогрудского РОВД установлены подозреваемые лица. Районным отделом Следственного комитета и прокуратурой возбуждены следующие уголовные дела. По части 2 статьи 205 Уголовного кодекса Республики Беларусь в отношении неработающего гражданина, жителя Лидского района, который 19 июля в 12 часов путем выставления стекла оконной рамы из дачного дома в деревне Василевичи Новогрудского района, принадлежащего пенсионерке, жительнице города Гродно, пытался совершить кражу имущества, однако не довел свой преступный умысел до конца по независящим от него обстоятельствам.
по части 1 статьи 205 Уголовного кодекса Республики Беларусь в отношении неработающего гражданина, жителя города Новогрудка, который 17 августа в 1:30 ночи в своей квартире из барсетки у находящегося в гостях гражданина совершил кражу 150 белорусских рублей. Зарегистрирована информация об обнаружении и изъятии наркосодержащих растений. 19 августа на приусадебном участке по улице Гродненской в городе Новогрудок у жительницы Новогрудка обнаружено и уничтожено 9,5 кг масляничного мака. В соответствии со статьей 17.1 КАП Республики Беларусь незаконный посев и или выращивание растений либо грибов, содержащих наркотические средства или психотропные вещества, без цели их сбыта или изготовления либо иного получения наркотических средств или психотропных веществ, влекут наложение штрафа в размере до 20 базовых величин. Также зарегистрировано происшествие в сфере АПК. 19 августа на территории сельскохозяйственного предприятия Новогрудского района в состоянии алкогольного опьянения 2,8 промилле на рабочем месте задержан животновод, житель Новогрудского района. Рубрика «Азбука безопасности». Рубрику ведет старший инспектор сектора пропаганды и взаимодействия с общественностью райотдела МЧС Наталья Фастенкова. Здравствуйте, уважаемые радиослушатели! Неосторожность при курении – одна из наиболее распространенных причин пожаров. Чтобы не допустить трагедии, необходимо соблюдать правила пожарной безопасности. Не курите в постели, тем более в состоянии алкогольного опьянения. Помните, если вовремя не потушить сигарету, от нее может загореться одежда или мебель. Даже потушенные сигареты нельзя выбрасывать в урны с бумагами и другими горючими отходами, а также из окон или балконов. Для этих целей подойдет емкость из негорючего материала, лучше всего наполненная водой. Также напоминаем и о важности соблюдения правил безопасности при наведении порядка на придомовой территории. Помните, что сжигать растительный мусор нужно правильно. Траву, которую вы собираетесь сжечь, необходимо собрать в одно место. Тогда горение можно будет контролировать. Такие костры разрешается разводить в безветренную погоду и подальше от строений. Держите под рукой первичные средства пожаротушения. После сжигания обязательно залейте перегоревшие угли водой или засыпьте песком. А самую актуальную информацию вы можете найти на нашем сайте grodno.mchs.gov.by. Берегите себя, берегитесь огня. На связи Анастасия Шлемпо, зональный центр гигиены и эпидемиологии. В районе зарегистрировано 20 случаев инфекционных заболеваний, исключая грипп и ОРИ, что выше уровня заболеваемости в сравнении с аналогичным периодом 2025 года на 23,1%. Если говорить в абсолютных цифрах, то зарегистрированы 7 случаев ветряной оспы, 4 случая хронических гепатитов, впервые выявленных, 4 случая активного туберкулеза, 2 случая острых кишечных инфекций, по 1 случаю других сальмонеллезных инфекций, клещевого энцефалита, энтеробиоза. В очагах инфекционных заболеваний проведены необходимые противоэпидемические мероприятия. Профилактика гепатитов включает вакцинацию, личную гигиену и безопасное поведение. Методы защиты зависят от типа вируса. Гепатит А и Е – болезни грязных рук. Мыть руки с мылом после улицы и туалета, перед едой. Пить только чистую кипяченую или бутилированную воду. Тщательно мыть овощи, фрукты, ягоды и зелень под проточной водой. Гепатит Б и С через кровь и половым путем. Вакцина против гепатита Б надежно защищает, от гепатита С вакцины нет. Пользоваться только личными бритвами, зубными щетками и маникюрными наборами. Ходить только в проверенные салоны тату и маникюра, где стерилизуют инструменты. Использовать презервативы при половых контактах. Отказаться от наркотиков. К основным методам профилактики туберкулеза относится противотуберкулезная вакцинация детей до 1 года, ежегодное рентгенофлюорографическое обследование. Не следует также забывать, что основу профилактики заболевания туберкулезом среди населения составляют меры, направленные на повышение защитных сил организма. Соблюдение правильного режима труда и отдыха, рациональное, полноценное и своевременное питание, отказ от вредных привычек, рациональная физическая нагрузка и соблюдение здорового образа жизни.
А СВОТ напоминает, профилактика предотвращает, а ваша бдительность спасает. Не оставляйте детей у воды без присмотра. І гэта ўсе навіны на сёння. Сустрэнемся ў панядзелак.